Сцеражыся, трасца ў бок, будзе страшны зыск. Узварухнуўся Беласток, злосна чмыша Пінск. Гармонічак, галасы, знойдзем мы свой стан. Гармонічак на басы, стань. З метро Кастапенка. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Кракаў, Львоў, Закапанэ, Крыніца, Лодзь, Познань, Гдыня, Юрата, Гданьск, Сопат, Быдгашч, Тоўрунь, Люблін. У свой пералік джазу па-за сталіцай, датычны другой Рэчы Паспалітай, даследчык Кшыштаф Карпінскі уключыў і два заходнебеларускія гарады – Вільню і Беласток. Знаўца сцвярджае, што тут адбываліся канцэрты забаўляльнай музыкі і дансінгі, падчас якіх выконвалася танцавальна-джазавая музыка. Каб пераканацца ў тым, пашпацыруем па беластоцкіх пунктах джазу разам з сучаснымі месцічамі, дазнаемся пра тутайшых джазменаў, так бы мовіць, да рознараўскай эпохі. Мы невыпадкова пачалі экскурсію па джазавых адрэсах міжваеннага Беластоку з «Putting on the Ritz» Ірвінга Берліна. Тагачасны горад меў шэраг джазавых кропак, джазавую вуліцу і нават цэлы па сутнасці джазавы квартал. Той месціўся на беразе ракі Белай у раёне Сутыку, паводле сучаснай тапанімікі вуліцаў Яна Кілінскага і Палацовай. Апошняя ў інтэрбэлюме звалася Інстытуцкай, насіла таксама імёны загінулых лётчыкаў Францішка Жвіркі і Станіслава Вігуры. Можа, памятаеце з мінулага выпуску, як на гэтай вуліцы у гданьскіх рэвалерсаў узніклі праблемы з паліцыяй. Адразу ў 4 будынках, што стаялі ў некалькіх мэтрах адзін ад аднаго, рэгулярна гучаў джаз. Самай умяшчальнай залі на 900 месяцаў валодаў тэатр «Палас». Экскурсавод па беларускім Беластоку Алексей Трубкін зарыентуе нас. Ён знаходзіўся на самым беразе ракі Белай, насупраць палацака гасціннага Раніцкіх. І вось калі па памерах браць, то ён займаў вось столькі ж, колькі ты палацак, плюс яшчэ столькі самых, колькі вось гэты палацак у адзін бок і ў другі. Тут знаходзіўся гатэль «Рыц» паўколам. Беластока з'явіўся ліфт, і ўвогуле, ну, это было месца тусовачнае, скажем так... Злачнае месца. Да, натуральна. Кракатук. І «Палас», і «Рыц» былі збудаваны ў Беластоку яшчэ перад сусветнай вайной. Будынак умоўнага тэатру пачаткова прызначаўся для вырабу тканінаў, то бок уяўляў унутры прасторны фабрычны цэх, а дом пад нумарам 680А будаваўся менавіта як фэшанэбельны гатэль у неабарочным эклектычным стылі. Адпаведна, тэатр «Палас» меў рэпутацыю месца даступнага, дэмакратычнага, а «Рыц» разлічваў на адборную публіку, распавядае аўтар рэсурсу jewishbiałystok.pl і калекцыянер грамплытак Пётр Знанецкі. Часцей сюды хадзілі багатыя людзі, мяшчане, нерабочыя. Гэта была эксклюзіўная лакацыя. Артысты, кампазітары, спевакі, калі паходзілі з сем'яў працоўных, то ўжо пераскочылі ў вышэйшую клясу грамадства. Акром уласна пакояў, гатэль «Рыц» змяшчаў казіно, півярню, кавярню, цырульню, банк, тэлефонную станцыю, кінатэатр «Грыф», більярдную залю і, як сцвярджала прэса, найэлегантнейшую рэстарацыйна-дансінгавую залю крэсаў усходніх. Адпаведны факстрот ад Зыгмунта Карасінскага.
panna honorata, ostrzyżoną głową lata, czemu krótka na niej szata, chodu guzik tylu nic, czemu na wsi wyleciele, mama nikier na niedzielę i co drugi dzień wesele, miewa Małgorzata Rys. Bo to jest najmodniejsze, to ma szyk, to ma dryk, to ma gest. Tu i tam lepsze znam i piękniejsze, ale tam najmodniejsze wszystko ma. Bo to jest najmodniejsze, to ma szyk, to ma dryk, to ma gest. Tu i tam lepsze znam i piękniejsze, ale ta młodę zna. Były takie... Перед войной у городе были такие забаўляльныя калектывы, што гралі ў рэстарацыях. Гаворыць беластоцкі гісторык Анджэй Ляхоўскі і прыгадвае сярод іншых фармацыі Pomeranz Music і Citron Duet. Адмысловец дапускае, што ўпершыню беластачане мелі мажлівасць пазнаёміцца з сапраўдным джазам яшчэ ў траўні 1923 году. Тады рэстарацыя гатэлю «Рыц» аб'явіла пра штодзённыя выступы свынных джаз-бандістаў афрыканчыков. Але падрабязнасці пра тое, хто б гэта мог быць, адсутнічаюць. Прынамсі, The Chocolate Kiddies гастралявалі ў Польшчы і Савецкім Саюзе 3 гадамі пазней. Кракатук. У той жа час, на пачатку 20-х, як высветліў пан Ляхоўскі, у Беластоку ўзнікла салённая аркестра, што карысталася ўвагай публікі. Кіраваў ёй мясцовы скрыпач Юзеф Аранзон. У складзе меліся, пэўна, браты, піяніста М. Варгавціх і саксафаніста Л. Варгавціх, плюс нехта Васер. Рэпертуар складаўся з наймаднейшых танцаў: шымі, фокстрот, ява, уан-стэп, флёрыда ды іншых. Аркестра Аранзона суправаджала вечарыны ды балі, у тым ліку ў ніжніх залях «Рыцу». Персону з такім жа прозвішчам згадваў у адной са сваіх песенек Казімеш Крукоўскі. Że Mincia kończy teraz 18 lat i że mój Sipek gra w belotkę z Aronzonem i że się Malcia zapoznała z doktorową Blat i pani Blat jej imponuje dobrym tonem. To w imię dzieci ja mam zacząć nowy byt. Już nie gram w herbla, tylko ja się męczę z bridżem. I kalesony noszę krótkie, że mnie wstyd. I nocnych koszul ja już nie mam, tylko pidziem. I już o pierwszej nie jest obiad, jest śniadanie, a obiad mamy na kolację, ten sam śledź. I nagle kuchta mówi do mnie jaśnie panie. I nagle Sipek musi Citroenka mieć. У 1926 годзе пра бэнд, які граў у гатэлі «Рыц», пісалі як пра адборнае канцэртовае трыё пад кіраўніцтвам вядомага і вельмі сімпатычнага пана Фідлера, якое дазваляе бавіць вечары ў «Рыц» з сапраўдным задавальненнем. Мяркуючы па публікацыях тутэйшай прэсы, скрыпач Фідлер разам з піяністам Квартам кіравалі цэлай аркестрай. Зрэшты, аркестры маглі называць і трохасабовы склад, а джаз не заўжды мог быць напраўду джазам, а папросту моднай сучаснай танцавальнай музыкай. Захаваўся фотаздымак бэнду С. Кварта, Л. Фідлера. 4 мужчынаў у белых кашулях, нагавіцах і пантофлях ды з чорнымі гальштукамі. У арсенале квартэту бачная фартэпіяна, перкусія, скрыпка з віяланчэллю, клярнет з саксафонам і банджа. З такім складам і амерыканскім барам «Рыц» запрашаў правесці рандеву элеганцкага Беластоку. Кракатук. На каталіцкія каляды таго ж 26-го году танцавальны вечар у партэрных залях «Рыц» пад гукі джаз-банду зладзіла Беластоцкае таварыства апекі над жыдоўскімі сіротамі. У ніжняй зале пэўны час аснаваў клуб новочэсны, дзе зноў жа салённая аркестра «Кварт Фідлер» падыгрывала падчас абедаў. Увогуле, працяглы перыяд названы бэнд можна было чуць штодзённа ад 9 вечара, а па нядзелях і святочных
наступных днях музыкі давалі канцэрты ад 2 до 5 гадзіны папаўдні. На некаторы час гурт перамясціўся ў суседні тэатр «Палас», дзе давала прадстаўленні Іда Шаперэта, але на пачатку 30-х ізноў вярнуўся ў Рыц пад іншым імем. Цытата з прэсы. «Штораз болей жарсна выпяваюць саксафоны сімпатычных The City Players». Яшчэ адна тэма Ірвінга Берліна. Беластоцкая газета «Тэмпо» у 1935-м пісала пра рэкламныя фотаздымкі «The City Players» ля дзвярэй гатэлю. На гэтых фота бачым пана Кварта за фартэпіяна, пана Фідлера з саксафонам ды іншых чальцоў сімпатычнага музычнага калектыву. Пад фота бачны надпіс «The City Players». Што гэта павінна значыць? Пытаюцца адзін у аднаго беластачане, якія добра ведаюць паноў Кварта і Фідлера, але зусім не валодаюць ангельскай мовы. Таму для заспакаення цікавасці тых беластачанаў паведамляем, што «The City Players» па-польску значыць «велькомейсцы музыцы». Кракатук. Як вядома, у польскім перадваенным складзе Аді Рознера акурат граў саксафаніст і скрыпач Бобі Фідлер. Але, пэўна, гэта розныя людзі. Беластоцкія афішы з імем Л. Фідлера датуюцца і 39-м годам. Піяніста С. Кварт, таксама не пакідаючы роднага гораду, стаў штатным артыстам беларускай дзяржаўнай эстрады, а таксама згодна з успамінамі Станіслава Ляндау узначаліў музыканцкі прафсаюз у Беластоку. Менавіта ў ягоным доме за гульнёй у покер нарадзіўся шлягер пра сінюю хустачку. Рыц таксама можна было пачуць салённы квінтэт гарадзенца Шауля Беразоўскага з гармонікам ды саксафонамі. Адсылаю ў частку 26-ю. У адной з пазнейшых праграмаў гатэльнай рэстарацыі з'яўляліся дзве танцоркі Хелена Кусташуна і Марысь Арлінска, вытанчаны балет «Ritz Girls 5», колькасць танцорак зрэшты даходзіла і да тузіна, «The Regional Sextet Ritz Jazz Band», спявак і канферансье Здзіслаў Каханьскі з мадэрністычным рэпертуарам. Гэты ж пан быў мастацкім кіраўніком дансінгу. На фота 35-го году за аркестранскімі вымпеламі з вышытым назовам гатэлю можна разгледзець тройку саксаў. У абвестцы дырэкцыя заклікала публіку да спакою падчас артыстычных выступаў, каб даць мажлівасць артыстам і артысткам прадэманстраваць свае вартасці.
Кракатук. Другі пункт беластоцкага джаз-кварталу мы неаднойчы згадвалі цягам нашага радыёцыклю. Вуліца Кілінскага, 6Б. За царскімі часамі імя гэтай зале пісалася кірыліцай праз дэфіс і два яця. Палас тэатр. Альбо лацінкай. Адное слово па-ангельску, другое па-польску. Пэлас тэатр. У інтэрбэлюме замацавалася камбінацыя без дэфісу тэатр-палас. У 20-х адначасова пляцоўку сталі называць тэатрам мейскім в Бявонстоку, а з 38-га, калі адчыніў свае дзверы дом Людовы, старым тэатрам. Самая папулярная гарадская сцэна здавалася ў арэнду і таму выкарыстоўвалася пад самыя розныя патрэбы. Шматлікія заезджыя гастралёры давалі свае імпрэзы пераважна тутака. Улетку на пляцоўцы перад тэатрам выстаўляла свае столікі кавярня, а ўзімку залівалі коўзанку. У якасці ілюстрацыі Альберт Харрис. Czekam Cię co dzień i co noc, czekam chwili, gdy wrócisz znów. Wołam Cię raz po raz, imię Twe na mych ustach drży. Wrócisz znów, zwolna płynie czas. Wszystko, co dzieli nas, jest wspomnieniem snem. Bo Ty nie wrócisz już, o tym wiem. Czekam Cię co dzień i co noc, czekam chwili, gdy wrócisz znów. Wołam Cię raz po raz, imię Twe na mych ustach drży. Wrócisz znów, wolna płynie czas. Wszystko, co dzieli nas, jest wspomnieniem snem. Bo Ty nie wrócisz już, o tym wiem. Пагартаем старыя афішы тэатру «Палас» у пошуку менавіта мясцовых джазменаў. Да прыкладу, з 25 сакавіка 1928 году штотыдзень на сцэне тэатру выступала аркестра 42-го пяхотнага палку пад камандаваннем паручніка Грыневіча. У 30-м адбыўся баль пехацінцаў, падчас якога танцы суправаджаў джаз-бэнд. Танцы жаўнерам выкладаў маэстра Скжыбкоўскі. Яны сталі першымі беластоцкімі вучнямі харэографа, які стаў вядучым у горадзе, пасля адкрыў сваю школу ў гатэлі «Рыц». Дарэчы, у іншага настаўніка танцаў Мазура за музычнае суправаджэнне адказвала джаз-аркестра з Познані, сцвярджае Анджэй Ляхоўскі. Кансерватыўныя праціўнікі модных танцаў усяляк спрабавалі забараніць падобныя школы. Кракатук. У 20-х гадах у тэатры «Палас» выступала духавая аркестра Ізаака Школьнікава, чые канцэрты замаўляла культурна-асветніцкая секцыя Беластоцкага магістрата
магістрату. Гэта былі, як правіла, штонядзельныя музычныя ранішнікі. Як адзначае сайт Jewish Białystok, пан Школьнікаў стварыў у горадзе цэлы шэраг калектываў, у тым ліку духавую аркестру габрэйскай гімназіі. У красавіку 36-га ў паласе збірала сродкі ў алімпійскі фонд аркестра Дойліды. Гэтак жа звалася вёска ля Беластоку, якая пасля вайны стала часткай гораду. У 30-х падчас рамонту паласа яго аздабленнем заняўся мастак і скульптар Оскар Разанецкі, сябар беластоцкай групы «Форма, фарба, фактура». У мясцовай прэсе яго параўноўвалі з Эдвардам Мункам. Разанецкі сапраўды выканаў малюнак на кулісах і фасадзе сцэны ў экспрэсіянісцкім стылі. Яшчэ адзін запіс у тэму ад Альберта Харриса. Miałem prócz ciebie na świecie nikogo, a teraz ty także odeszłaś swą drogą, więc skończył się dla mnie już okres wesela i wiem, że to moja ostatnia niedziela. Ostatni raz wzrokiem pożegnam dziś wszystko, bo chwila ostatnia już przy mnie jest blisko. Tą smutną niedzielę. Яшчэ перад рэвалюцыяй тэатр «Палас» стаў прытулкам для беластоцкіх тэатральных калектываў, што гралі на іўрыце і ідыш. Ад 1912 года ў будынку пачаў выступаць тэатр «Хабіма». Імя і перакладаецца як «сцэна». Адным з заснавальнікаў выступіў Нахум Цэмах, ураджэнец Ваўкавыску. Праз год у рэпертуары трупы з'явілася сярод іншых п'еса мясцовага драматурга Восіпа Дымова «Шыма Ізраэль», «Паслухай Ізраэль», якую Хабіма паказвала ў Вене. Аўтар жа пасля зрабіў кар'еру на Брадвеі. У тым жа 13-м годзе, дарэчы, у паласе адбыўся першы ў Беластоку кінапаказ. Гэта была італьянская экранізацыя «Кво Вадіс» паводле Генрыка Сянкевіча. Гледачы абураліся, што не пабачылі з невядомых прычынаў ключавую сцэну, де лёг Хрыста са святым Пятром. Пасля рэвалюцыі Хабіма рэактывавалася ў Маскве, а ў 31-м годзе перабазавалася ў Тель-Авіў і назвалася Нацыянальным тэатрам Ізраіля. Кракатук. Аднак беластоцкая ідыш-сцэна не засталася пустой. Падчас Першай сусветнай вайны нямыя фільмы, дэманстраваныя ў паласе, суправаджаў сынагагальны хор на чале з Якубам Берманам. Сам з Дятлава, пра яго пагаворам пазней. У 19-м годзе ў паласе рэгулярна выступала на ідыш пара мясцовых тэатральных калектываў. Прыязджалі аналагічныя трупы з Вільні ды Гародні. Перад Другой сусветнай свой невялікі кабарэтовы тэатр заснавала Міна Берн. Прыгадайце зноў жа частку 26-ю, якая пасля стала артысткай габрэйскага тэатру мініятураў, створанага ў Беластоку ўжо беларускімі ўладамі. Яшчэ адзін даваенны ідыш-тэатрык згадаем у другой палове праграмы. Нават баксёрскія паядынкі ў паласе газета «Дзеннік Бяластоцкі» апісвала драматургічна. На рынгу змагаліся за чэмпіёнства ў сваёй клясе Розенблюм з Ягелёніі і Кобрынскі з жыдоўскага спартовага клубу. Метад барацьбы Кобрынскага, тэхнічна слабейшы, чым у праціўніка, нагадваў хутчэй падкрадванне па коле альбо танец афрыканскіх плямёнаў.
Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz instynkcję i perspektywy i sportowy styl. Nikodem, nie równaj nawet się z wodem, przy tobie podoj i go tym, zresztą byle kim. To jest tak jak ty atletyczny, kto ma taki wzrost, to jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, ty masz filmową urodę, karierę zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz. Пад факстрот Генрыка Варса заспяваў Альберт Харрс. Калі пралетарскі Беласток называлі паўночным Манчэстерам, то арыстакратычны Беласток характарызавалі як паўночны Версаль альбо падляскі Версаль, дзякуючы палацаваму комплексу Браніцкіх. Калі зірнуць на палітычную мапу другой Рэчы Паспалітай, то сапраўды Беласток, Вільня, Наваградак знаходзіліся ў паўночнай паласе дзяржавы, а тагачасны геаграфічны цэнтр прыходзіўся прыкладна на Люблін і Радзынь падляскі. Кракатук. Натуральна, што пры палацы Браніцкіх меўся дамок для гасцей, так званы палацык госцінны. Адрэса Кілінскага 6 увесь міжваенны час была звязаная з ежай і музыкай. У 1919 годзе тут месцілася рэстарацыя купецкая з канцэртамі падчас абедаў і вячэраў. У снежні 26-го, да прыкладу, Цыган Трыо ладзіла танцы падчас навагодняй ночы. А пасля рамонту ў 1934 годзе бізнесовец Хірш Відер заклаў тут Cafe Club, пра што паведамлялі пукатыя літары ў трохкутніку франтона. На адкрыццё ўладальнік запрасіў джазавы калектыў скрыпача, саліста польскага радыё Міхала Шапсая, які прадставіў публіцы стандарты амерыканскага джазу. У рэклямах клуб прывабліваў кліентаў найлепшымі артыстычнымі сіламі, кабінетамі і залей для брыджу. Беластоцкая прэса тады пісала пра эпідэмію з ангельскім назовам брыдж, а таксама сапраўдным морам электрычнага святла ад сотні матавых ліхтароў. Пазней у палацку выступаў сольна як піяніста Якуб Каган з Наваградку. Паслухаем ягонае танга з голасам Лёды Рагінскай, зафіксаванае на кружэлцы 1928 году. Śpiewała przy gitarze, gościom gwiazdki niosąc w morze, a nazajutrz co dzień przed tam gdzie wróci jej witam się z nią. Grała w ustach srebrno.
Канцэрты ў Cafe Club, як і побач у гатэлі «Рыц», адбываліся штодзень ад 6 до 10 вечара. Дансінг актывізоўваўся а 9. А калі установа змяніла імя на «Савой», то згаданы Шауль Беразоўскі граў у палацыку штодзённа са сваёй джаз-аркестрай. Па нядзелях і святах у «Савоі» праводзілі «Five O'Clock'і», прынятыя па ўсёй Европе танцы перад гарбатай. Кшыштаф Карпінскі называе яшчэ адну адрэсу па тае ж вуліцы – Кілінскага 6/2, дзе месцілася кафе «Оаза». Унутры кавярні таксама адбываліся дансінгі пад аркестру, асабліва ў зімовым сезоне. Кракатук. Быў «Рыц», нема ніц. Па былой тэрыторыі гатэлю «Рыц», пераназванага саветамі ў Еўропу, цяпер праходзіць праезджая частка. На месцы тэатру «Палас» разбіты сквер арміі Краёвай. З джазавага кварталу захаваўся толькі гасцінны палацак Браніцкіх 18 стагоддзя, бо пасля вайны будынак быў адноўлены, а не разбураны канчаткова. Цяпер у ім месціцца ўжонт стану цывільнего, па-наску «Захс». Зрэшты, Анджэй Ляхоўскі запэўнівае, што атмасфера на вуліцы Яна Кілінскага не змянілася. Яшчэ нядаўна ў доме нумар 10 месцілася кнігарня, якая адпрацавала амаль стагоддзе і прапаноўвала ў тым ліку беларускамоўныя выданні. Ад 2010-го і штогод ладзіцца свята вуліцы Кілінскага з канцэртамі, выставамі, конкурсамі, гульнямі ды варштатамі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Quo Vadis. Крочым далей па джаз-мапе паўночнага Манчэсцера ад джазавага кварталу на сапраўдную джаз-стрыт. Калі ад вуліцы Кілінскага прайсці 100 метраў у бок Беластоцкай ратушы, то па адрэсе рынак Касцюшкі 6 можна было зайсці ў рэстарацыю «Акварыум». Месца сустрэчаў для бізнесоўцаў з жыдоўскай кухняй, дзе танцы агучваў гарадзенскі скрыпач Файвель Гофман, будучы чалец дзяржджазу БССР. Слухайце частку 21. А той рынак Касцюшкі перасякае вуліца Набыліста і падляскага нараджэнца, ужо згаданага сёння, Генрыка Адама Александра Піюса Сянкевіча. Бацька пісьменніка паходзіў з вялікалітоўскіх татараў, а маці з вялікалітоўскай шляхты. Сам аўтар ужываў крыптонім «Літвус». Як вызначыў у музыколях Томаш Лерскі, крэўнікамі нобелеўскаму лаўрэату прыходзіліся 3 браты – Эдвард, Генрык і Александр Сянкевічы, якія стварылі ўласны джаз-бэнд оркестра «Браці Доріан». Лідыраваў піяніста-імправізатар Александр, які кампанаваў музыку, а таксама складаў тэксты песень да замежных хітоў. Узорамі такіх адаптацыяў мы і аздобім другую частку праграмы. Niestety ciągle jestem goły i myślę, skąd tu forsy wziąć. I chociaż chciałbym być wesoły, muszę martwić się i kląć. Ja wiem, że muszę się wzbogacić, by zdobyć wreszcie serce jej. Na świecie wszystko mogę stracić wszystko oprócz niej. I każde Twe życzenie będzie rozkazem Twym. Każde Twe marzenie natychmiast spełniłbym. O, szkoda, niestety ciągle jestem goły i nie wiem, skąd tu forsę wziąć. I chociaż chciałbym być wesoły, muszę martwić się i kląć.
I każde Twe życzenie będzie rozkazem Twym. Każde Twe marzenie natychmiast spełniłbym. Адам Высоцкі з аркестрай «Одеон». У наступным трэку таксама ён. Міжваенная вуліца Сянкевіча цягнулася ад рынку Касцюшкі да чыгункі. У дамах па ёй жыло і працавала шмат габрэяў. Яна нават перасякалася з афіцыйнай вуліцай Жыдоўскай. Змяшчала габрэйскую гімназію, бібліятэку, сінагогу, крамкі, цукерні, аптэкі, кабінеты медыкаў, склады ткацкіх фабрыкаў ды шматлікія фотаатэлье, якімі, напрыклад, валодалі Сёма Фрыдман з Поразава, Хаім Ліпінскі з Берасця альбо Бэрка Польскі з вёскі Пескі, што на Гарадзеншчыне. Іншы фатограф з вуліцы Сянкевіча Хаім Талінскі відавочна прыходзіўся сваяком будучай камандантцы беларускага дзяржаўнага джазу Паліне Талінскай. А Шмуль Зыльберштейн з Жалудка меў на Сянкевіча краму оптыкі. Джазавы адрэзак вуліцы, што нас перадусім цікавіць, абмяжоўваўся ракой Белай. Кракатук. Кінатэатрам «Аполло» па адрэсе Сянкевіча 22 кіравала сям'я Вайнштадтаў. Да пабудовы даходнага дома з кіназаляй у задняй частцы першага паверху меў адносіны віцебскі прадпрымальнік Караль Мец. «Аполло» адпаведна лічыўся габрэйскім і самым эксклюзіўным кіно ў Беластоку. Той будынак стаіць дагэтуль, але ўжо не выкарыстоўваецца па профілі. Заля ўмяшчала 800 гледачоў і акрамя паказу фільмаў служыла як канцэртовая пляцоўка, асабліва для варшаўскіх кабарэтыстаў. Пра беластоцкае «Аполло» напісалі вядучыя выданні свету, калі тут паказалі амерыканскую стужку 1925 году «Бен-Гур. Гісторыя Хрыста». Карціна выклікала негатыўную рэакцыю габрэйскай супольнасці, якую прэса раздзьмула ў нібыта масавыя беспарадкі. Сведкі кажуць і пра каляровае кіно ў «Аполло». На адзін з паказаў гледачам выдавалі біноклі са шкельцамі 3 колераў, якія трэба было мяняць уручную. To był tylko żart, choć Ty miłością wciąż to zwierz. To był tylko żart, Ty zresztą wiesz. Pocałunki Twe klamały tak, jak klamiesz Ty. Nie smuciły Cię me gorzkie łzy. I w snach, w marzeniach o szczęściu śniło się, w miłosnych drżeniach widziałem oczy Twe zimne, złe. To był tylko żart, dlatego tak króciutko trwał, więc nie żaluj dziś, bo los tak chciał. Па інфармацыі Анджэя Ляхоўскага, увесну 26-го году салённая аркестра прафесара Карабкова у пашыраным складзе суправаджала ў кінатэатры «Аполло» нямы фільм «Джаз-бэнд». Анансавалася, што карціна дэманструе праблемы і расчараванне тых, для каго гук джаз-банду стаўся рытмам жыцця. Але сенсацыяй годам пазней стала навукова-папулярная стужка «Як повстае чоловік от заподнення до породу», якія журналісты залічылі да парнаграфіі, пасля некалькіх сеансаў паказа забаранілі. У 30-х у «Аполло» граў са сваім бэндам ужо двойчы названы сёння Шауль Беразоўскі. Ён яшчэ, нагадаю, і вайсковай джаз-аркестрай кіраваў, а з прыходам бальшавікоў стаў музычным кіраўніком габрэйскага тэатру мініятураў.
Кракатук. Ад кінатэатру накіруемся па вуліцы Сянкевіча ў бок цэнтру. У рэстарацыі Empire, імперыя, што знаходзілася ў доме нумар 14, у студзені 25-го году абеды і вячэры суправаджала музычнае трыё. Ды няпростае. У рэкляме паведамлялася «Пры джаз-бандзе суінны джаз-бандзіста пан Стасіневіч». Прозвішча, аднак, знаўцам невядомае. А 10 гадамі пазней у краме музычных інструментаў Валкамірскага на Сянкевіча 10 прадаваліся ноты новага танга амерыканскага кампазітара з Беластоку. Такі загаловак мела зацімка ў газеце «Тэмпу». Натан Цыганеры – гэта беластачанін Натан Цыган, які колькі гадоў таму эміграваў у Амерыку і застаўся жыць у Брукліне. Да нотаў танга далучаліся тэксты па-габрэйску і па-ангельску. У тым жа нумары рэстарацыя «Гастрономія» на Сянкевіча 2 рэкламавала новую атракцыйна-джазавую аркестру, квартэт і 2 італьянскія гармоні і новага шэфа кулінарыі Касінскага з друскенікаў. Абяцаўся штодзённы дансінг ад 21 до 23 гадзіны, а поўначы пачыналася кабарэ з новаангажаванай артысткай Зоф'яй Земскай. Танцы, спеў, гумар. Мадам, послухай, co w sercu mam. Madam, ach, wiesz, że ci szczęście dam. Niech smutek, żal ulecą w dal. Serduszko będzie bić i oszczęścisz ci dziś. Monsieur, daremnie wszak trudzisz się, nie wierzę tobie, nie. Każde słowo twoje kłamie, przesklepiasz każdej damie, lecz nikt nie wierzy ci. Posłuchaj, co w sercu mam. Madam, ach, wiesz, że ci szczęście dam. Niech smutek, żal ulecą w dal. Serduszko będzie bić i oszczęścisz ci dziś. Daremnie wszak trudzisz się, nie wierzę tobie nic. Każde słowo twoje kłamie, przesklepiasz każdej damie, lecz nikt nie wierzy. Гэта былі Яніна Брахвічуўна з хурам Юранда.
Побач з гастраноміяй на Сянкевіча 5 з восені 1926 году размяшчаўся кабарэтовы тэатр мініятураў «Гіларіно», што азначае «спеў і смех». Назоў абралі праз конкурс у беластоцкай газеце «Дос Нае Лебн». Як піша сайт Jewish Białystok, аренду памяшкання прафінансавала габрэйская дабрачынная арганізацыя «Лінас Хацэдек». Зрэшты, Анджэй Ляхоўскі сцвярджае, што на Сянкевіча 5 адбыліся толькі першыя арганізацыйныя сустрэчы, а месцам для выступаў стала сядзіба «Лінас Хацэдек» на Ружанскай 3. Тэатр, натхнёны варшаўскім Азазалем, аб'яднаў маладых музыкаў ды мастакоў, у суме каля 20 асобаў. Кіравалі калектывам рэжысэр драмы Віктар Бубрык і Оскар Разанецкі, той самы беластоцкі Мунк. Ён адказваў у «Гіларіно» і за сцэнаграфію, як адзначала прэса, з п'янлівым араматам зла, кашмару і фатальнасці. Музычнай часткай займаўся М. Беркман, аўтар у тым ліку «Валюта Чарльстон» і «Гіларіно Шыммі». Кракатук. Для тэатру мініятураў «Гіларіно», па словах відавочцаў, былі характэрныя фрывольнасць, экспрэсія, плястыка, марыянеткі, элькі і шмелькі ў сваіх куплетах высмейвалі мясцовую эліту, гумарыстычны хор з дзесятку спевакоў, вясёлая халястра, выклікаў гамерычны смех публікі. На канцэрты габрэйскага кабарэ прыходзілі нават тыя беластачане, якія зусім не разумелі ідыш, у тым ліку прадстаўнікі ваяводскай управы, з'явіліся гастрольныя прапановы. Прытым тэатр не ператрываў крытыку з боку артадаксальных юдэяў і мусіў зачыніцца. Ten prędzej szenap, zadajcie mi. Tak krzyknął Frant nasz, wściekły, zły. A gdy skosztował jeden łyk, wnet kazał wciąż dolewać pił, no całą ze swą malą. Ona tuli się już dom i pieści kulę jego dłoń i mówi: lubię cię, kochany, lubię, gdyś pijany, teraz ciągle z tobą pragnę być. Najpierw wódeczka, potem usteczka, a potem troszkę didel-didel-da, bo bez wypicia dziś nie ma życia, gdy każdy zmartwień pod ostatkiem ma. Najpierw wódeczka, potem pusteczka, a wreszcie małe didel-didel-da. Każdy zrozumie, kiedy chce, to umie, gdy odrobinkę życia w sobie ma. Najpierw wódeczka, a potem usteczka, a potem małe didel-didel-da. Спяваў Тадэвуш Валішэўскі, наперадзе пара нумароў з голасам Адама Астана. Беластоцкае ідыш-кабарэ «Гіларіно» адрадзілася за год да Другой сусветнай вайны пры ўдзеле ранейшых лідараў і актораў першага складу. Прадстаўленні ладзіліся штодзённа. Увосень 39-га трупа папоўнілася ўцекачамі. Рэсурс Jewish Białystok называе сярод іх Уладыслава Шленгеля і Ежы Пецерсбургскага, пра якіх мы шмат распавядалі ў папярэдніх серыях. А гэта азначае, што менавіта на базе «Гіларіно» ужо пры савецка-беларускай уладзе быў створаны польскі тэатр мініятураў, які, ў сваю чаргу, стаў падставай для фармавання беластоцкага тэа-джазу, пераназванага ў 40-м годзе ў дзяржаўную джаз-аркестру БССР пад кіраўніцтвам Эдзі Рознера. Вось такая атрымоўваецца генеалогія. І калі Рознер трапіў у ГУЛАГ, то Разанецкі загінуў у беластоцкім гета. Кракатук. Такім чынам, рог Келінскага ды інстытуцкай, рог Сянкевіча і рынку Касцюшкі. Тут меліся асноўныя джазавыя пункты Беластоку. Па вечарах гэтыя скрыжаванні напаўняліся гукамі свінгуючых саксафонаў і пісклівых клярнетаў, піша ў прыватнасці culture.pl. Нешта праджазаванае тэарэтычна магло выконвацца і ў так званай опеже леснай, распавядае Пётр Знанецкі. Была яшчэ пара кабарэ, такіх сцэнаў у Звярынцу, парку пры палацы Браніцкіх. Гэта былі драўляныя аб'екты, летнія сцэны для забаўляльнай музыкі. І на іх таксама адбываліся канцэрты, спектаклі. Ty raz całusami dasz, to dalej całować każ.
Bym mógł za trzecim razem rzec, że w ustach słodycz masz. Pytałem kiedy i jak, gdy ust twych poznałem smak. I wtedy, gdy pytałem trzeci raz, wyrzekłaś tak. A księżyc zawstydzony chowa i rumieni się, bo nie chce patrzeć, więc przymyka wówczas oczy swe. Gdy raz całusami dasz, wnet dalej całować każ. Bym mógł za trzecim razem rzec, że w ustach słodycz masz. Варта дадаць таксама, што акром Аполлёна Сянкевіча джаз тэарэтычна мог гучаць і ў іншых беластоцкіх кінатэатрах у якасці ілюстрацыйнай музыкі да нямога кіно ў 10-20-х і паміж сеансамі ў 30-х ці ў выглядзе канцэртаў. У Беластоку менавіта міжваеннага перыяду налічвалася ў суме 5 кінатэатраў, прычым з найтаннейшымі квіткамі ў Польшчы. Нават у Вільні кіно было значна даражэйшым. То бок гэта Аполло, Модерн, Полонія, Грыф у гатэлі Рыц і Свят. Кракатук. З названых акурат «Модерн» на цэнтральнай вуліцы Ліповай, дом 20, сумяшчаў дэманстрацыю фільмаў з эстраднымі выступамі і меў струнную аркестру. «Модерн» таксама адзначыўся скандалам, паказаўшы ў 36-м годзе фільм з удзелам Гітлера «Зімовыя алімпійскія гульні ў Гарміш-Партенкірхене». У наступным годзе установа змяніла імя на «Пан». Адным з яго новых уладальнікаў стаў бізнесовец Фромберг з Гародні. Цяпер прыкладна на тым месцы стаіць кіно «Покуй». Полонія, першапачаткова «Русаўка», знаходзілася непадалёк, насупраць праваслаўнай царквы святога Мікалая. Мы апісвалі ў мінулым выпуску таксама па-свойму скандальны з'езд беларускай сялянска-работніцкай грамады, што адбыўся ў гэтым кіно. Але і без палітыкі заля Полоніі бывала бралася штурмам праз баявы таран, прагнае да відовішча ў моладзі. Назоў кіно на першым паверсе гатэлю «Рыц» пэўна адсылае да гербу «Грыф» альбо «Свабода», да якога належаў гетман Ян Клеменс Браніцкі, фундатар падляшскага Версалю. А «Свят», пазней «Тон», знаходзіўся на рынку касцюшкі «Дом 2». У ім таксама не абыходзілася без музыкі. Да прыкладу, у 36-м годзе ў кінатэатры выступала акторка і танцорка Лёда Халяма. Усе сабраныя грошы накіравалі на пашырэнне аэрапорта. Апошні паказ тут адбыўся ў 2009 годзе. Цяпер будынак належыць архікатэдральнаму касцёлу, які стаіць зусім побач. Сваімі ўражаннямі дзеліцца Алексей Трубкін. Бачу, там не бачу, там на адным з вітражоў ёсць Полоцкі Софійський собор. Ну, і вияви Ізофата Кунцевича. Унецьке вікно. Вітражі на кожному з них там які там Вільня, там Городь. Ну, це зрозуміло. Але то, що там Полоцький Софійський собор, ну, ось це, ведаєш, і Кунцевич, Ізофат, ну, це круто. Да рэчы, неафіцыйна, як і ў Менску, паводле колеру цэглы, гэты храм беластачане называюць чырвоным касцёлам. І ягоная чырвоная, нібыта асноўная частка ўзводзілася за царскімі часамі афіцыйна як прыбудова да невялічкага белага касцёла 17 стагоддзя, бо цалкам новую бажніцу расійскія ўлады будаваць забаранілі. Далейшае знаёмства з ураджэнцамі Беластоку ды ваколіцаў альбо іх нашчадкамі, як у выпадку са сваякамі Сянкевіча, адбудзецца ў наступным выпуску праграмы «Кракатук». Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі «Кракатук».
będzie lepiej, będzie coraz lepiej. Trzeba tylko silnie pragnąć, trzeba chcieć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko tę nadzieję w sobie mieć. Muszą być kłopoty, muszą troski być raz nareszcie wiedział, jak to dobrze bez nich żyć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko pragnąć silnie, trzeba chcieć. Nareszcie wiedział, jak to dobrze bez nich żyć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko pragnąć, nie trzeba chcieć.